Толькі за красавік па палітычна матываваным крымінальным справам у Беларусі асудзілі мінімум 161 асобу. 50 з якіх жанчыны. Пра гэта вядзецца ў штомесячнай справаздачы праваабарончага цэнтру «Вясна». На Белсаце аб'ектыву Віталь Бабін вітаю і запрашаю на галоўныя навіны гэтага аўторка. Усё больш сілавікоў атрымоўваць пасады на прадпрыемствах, ці здольныя яны даць кіраваць фабрыкамі і заводамі. Ягоны метад гэта ставіць усюды вось гэтыя кадры, у якіх мысленне ўсё пад фуражкай. Студэнты прывіды і працяг візавага скандалу ў Польшчы. Ці закране сітуацыя беларусаў? Это такая маёмасная дыскрымінацыя, якая не закладалася ў дызайн еўрапейскіх рэстрыкцый, але якая дэ-факта дзейнічае. Конечно, вельмі важна, каб еўрапейскія палітыкі зразумелі вось гэтае наступства. Русіфікацыйны рэферэндум. Як беларуская мова працягвае жыць пасля лукашэнкаўскага плебісцыту 1995 года? Найбольшая цяпер ёсць цікаўнасць да беларускай культуры, да беларускай мовы. Хочаш утрымацца на пасадзе дзяржаўнага службоўца, забудзь дарогу ўкраіны, якія рэжым лічыць несяброўскімі. Работнік аднаго з выканкамаў паведаміў выданню «Наша Ніва», што кэдэбісты раней забаранілі кіраўніцтву выязджаць, цытата, куды не трэба. Цяпер пісаць тлумачальныя лісты прапанавалі ўсім працаўнікам пра тое, як рэжым засмечвае сілавікамі беларускую эканоміку і кіраванне. Юлія Цяльпук. Найбуйнейшы забудоўнік горадня Прамбуд, што страйкаваў падчас пратэстаў 2020 года, абзавёўся каштоўным для рэжыму работнікам. Кадэбіст Александр Смародскі заняў пасаду намесніка дырэктара па бяспецы рэжыму і кадрах. Верагодна, ён прыняў абавязкі іншага чэкіста ці сілавіка, кажа сузаснавальнік рабочага руху гарадзенец Юрый Рававы. Ёсць людзі, якія таксама прыходзяць туды ў 40 сваіх, у 45 гадоў на прадпрыемства, займаюць адну з кіруючых пасад у адміністрацыі, яны гэтым займаюцца нефармальна. Падыходзіць час, яны сыходзяць на пенсію, і каб фармалізаваць гэта ўсё, тады і прыходзіць гэты новы чалавек. Пратэсная горадня стала першаю, дзе Лукашенка пачаў узмацняць кадры сілавікамі і лаяльнымі чыноўнікамі. На горадня Азоце кантралёры з'явіліся яшчэ ў 2020-м. І не толькі, каб раптоўна ізноў не выбухнула народнае незадавальненне, але і дзеля абароны куды большых эканамічных інтарэсаў. На горадня Азот все сцежкі у нашай працы па расследаванню схемаў таго, як траплялі цыгареты у вагоны з угнаеннямі і перакрочвалі еўрапейскую межу, все вяло менавіта да аховы прадпрыемства і супрацоўнікаў КДБ. Вясною 21-га такія супрацоўнікі КДБ працавалі ў міністэрствах і ведамствах, больніцах, на ключавых прадпрыемствах і ў выканаўчых органах. Праз іх праходзілі звальненні і арышты работнікаў. Сёння яны спрабуюць кантраляваць нават замежныя паездкі людзей, піша «Наша Ніва» са спасылкаю на крыніцу ў адукацыйнай установе абласнога гораду. Прамой забароны няма, але наш кадэбіст напісаў загад, які давялі пад роспіс, што ў выпадках выезду не сяброўскія краіны па вяртанні трэба пісаць на імя намесніка дырэктара дакладную, у якой апісваць свой маршрут, з кім сустракаўся, што абмяркоўвалі. Больш паспяховыя сілавікі займаюць кіроўныя пасады ў органах выканаўчай улады. Напрыклад, на Віцебшчыне пасля 8 гадоў працы ў аддзеле ўнутраных справаў Браслаўскага райвыканкаму яго адчоліў Вячаслав Грышченко. Абяцаўся. Все мои усилия будут направлены на развитие производства, на развитие сельского хозяйства. Ці пасільныя задачы даваў чалавек, які не працаваў ні ў гаспадарцы, ні ў эканоміцы. Поспех можа быць толькі ў адным выпадку. Сделать такую систему, где он был бы только там одним звеном, и он бы нашел, например, действительно качественных, классных специалистов, управленцев на разные должности. Сам силовик среднестатистический в Беларуси в такой структуре никогда не работал. Он знает, как это происходит в МВД. Але і на кіроўных пасадах сілавікі хутчэй патрэбныя не для развіцця арганізацый, а дзеля лаяльнасці калектываў прадпрыемстваў да Лукашэнкі.
Беларусі дзеля развіцця патрэбны таленавітыя сучасныя менеджеры з адпаведнай адукацыяй. Але Лукашенко, калі ён узважвае, што для яго на першым плане развіццё ці захаванне ўлады, натуральна, ён выбірае захаванне ўлады. І таму ягоны метад гэта ставіць усюды вось гэтыя кадры, у якіх мысленне ўсё пад фуражкай. Эксперымент з кіраваннем выканкамамі сілавікоў праваліўся, піша канал «Віцебскі, я гуляю, новасці Віцебска». За 3 гады упала вытворчасць ачоленага міліцыянтам Браслаўскага раёну, з вядучага ў Вацталы пераўтварыўся Новаполацк, якім кіраваў былы супрацоўнік КДБ Дмітрый Дзямідаў. Юлія Цяльпук, Белсат. Усё болей грамадзянаў Беларусі шукаюць працы за межамі радзімы. Прычыны розныя, але агульную тэндэнцыю на паскарэнне працоўнай міграцыі канстатуюць нават на дзяржаўным узроўні. Прынамсі, менавіта гэта вынікае з даследавання Белстату праблемаў занятасці насельніцтва краіны. Паводле Дзяржаўнага статыстычнага камітэту летась за межамі Беларусі тэрмінам да 1 года працавалі больш за 110 тысячаў чалавек. Гэта амаль на 15% больш, чымся ў 2022. Большасць з іх выязджалі на работы ў Расею. Нацыянальны банк Беларусі палічыў, што беларусы, якія часова працуюць за мяжою, зарабілі ў мінулым годзе крыху меней за $1 мільярд. А ў Польшчы чарговы віток гэтак званага візавага скандалу, гэтым разам студэнцкі. Уряд спраўджвае вучэльні і універсітэты наконт замежных студэнтаў, якія выкарыстоўвалі студэнцкія візы, каб трапіць у Шэнген-прастору, але так ніколі не пачалі навучанне. Гаворка пра людзей з Індыі і афрыканскіх краінаў. Аднак гэтая навіна можа папсаваць жыццё і беларусам. Вітаў Ціўчык працягне. Палітычныя спрэчкі, якія ўплываюць на вонкавую палітыку. У польскім сейме працягваюцца праслухоўванні былых урадоўцаў. Powiedział pan, że... Вы сказали, что визовую аферу выкрыло Центральное антикоррупционное бюро? Так сказаў. То бок візавая афера. Гэта вельмі істотна падкрэсліць. Раней спецслужбы выкрылі выпадкі выдачы польскіх візаў з прыкметамі карупцыі. Цяпер працяг скандалу. Выданне «Дзеннік Газета Праўна» звярнуў увагу. Дзесяткі тысячаў асобаў маглі зрабіць сабе польскія студэнцкія візы і ніколі не распачаць навучанне ў Польшчы. Год навукі ў польскіх вучэльнях каштуе 3120 еўраў. І людзі з такіх краінаў, як Зімбабве, Руанда, Турцыя ці Індыя, проста плацілі гэтыя грошы вучэльням, каб мець магчымасць легальна прыехаць у шэнгенскую прастору. Колькасць замежных студэнтаў на першым курсе некаторых польскіх ВНУ перавальвала 60%. Пры тым, што беларусы ў гэтых скандалах не замешаныя, не вінаватыя. Беларусы тут толькі з усіх бакоў церпяць, а ў выніку так апынаемся крайнімі, бо, умоўна кажучы, нейкія там людзі з Блізкага ўсхода злоўжывалі студэнцкімі візамі, а трапляюць пад раздачу беларусы. Цяпер жа атрымаць польскую візу стала больш складана. У прыватнасці студэнтам і выкладчыкам з Беларусі пачалі выдаваць візы не на год, а да канца семестру. Гэтая афера была моцна медыйна раскручаная перад парламенцкімі выбарамі, таму цяперашняя ўлада мае зрабіць усё, каб нечага такога ёй не прыклеілі. Улады не могуць сабе гэтага дазволіць і таму рэагуюць алергічна, завочна і, можа, робяць больш шчыльным працэс. Хоць, падаецца, у значнай ступені гэта не патрэбна. Неўзабаве будучым студэнтам давядзецца дэманстраваць на сумоўях у польскіх ВНУ сваё валоданне польскай альбо англійскай мовай і паказваць атэстат. Новыя бюракратычныя цяжкасці з боку краіны Еўразвязу у сукупнасці з закрытымі памежнымі пераходамі толькі штурхаюць беларусаў на ўсход, мяркуе Вадзім Мажэйка. Зараз чалавек, для якога пара тысяч еўра – гэта невялікія грошы, он можа зрабіць праз візавы цэнтр у Менску досыць лёгка візу і паляцець самалётам у Еўропу праз Стамбул ці Дубай. Гэта проста пытанне пара тысяч еўра. Вось такі вы. А чалавек, у кого тых грошай няма, напрыклад, там ведаю сем'і былых палітвязняў, які едуць да сваіх блізкіх у Еўропу, а яны вымушаныя стаяць дзесяткі гадзінаў у аўтобусе на мяжы. У аб'яднаным пераходным кабінеце сцвярджаюць, што спрабуюць развязаць праблему з мабільнасцю беларусаў. Мы падтрымліваем сувязь з польскім урадам, з МЗСам у прыватнасці для таго, каб вывучыць нейкія, стварыць новыя ўмовы для таго, каб падтрымліваць магчымасць атрымання візаў у Беларусі, польскіх візаў. Мы таксама працуем з еўрапейскай камісіяй. Паводле Валера Кавалеўскага, Беларусь у Еўразвязе ўспрымаюць як краіну-суагрэсарку, што ускладняе перамовы. Аднак польскі эксперт мяркуе, што цяжкасці з польскімі візамі для беларусаў часовыя. Nie zauważyłem
Я нідзе не заўважыў, каб у палітыцы палякі забыліся пра адрозненне беларускага кіраўніцтва, улады і беларусаў. Я не бачу ў польскай палітыцы замежнай і ўнутранай якіх-небудзь сімптомаў антыбеларускасці як варожасці да грамадзянаў Беларусі. Беларусаў заўсёды высока ацэньвалі як працаўнікоў. Яны добра інтэграваліся. Мы маем сваю беларускую меншасць, якая ніколі, хоць я не люблю такіх абагульванняў, ніколі не стварала праблемаў. Адмыслоўцы звяртаюць увагу. Доўгі час беларусы заставаліся лідарамі ў атрыманні шэнгенскіх візаў. Кантакт беларусаў з захадам спрыяў папулярызацыі дэмакратычных поглядаў, што сталася адной з перадумоваў дэманстрацыяў у 2020 годзе. Віталь Ціўчык, Белсат. Тым часам большасць палякаў незадаволеная станам бяспекі на мяжы з Беларусю і Расіяй. На іхны погляд, неабходна больш сучасных сродкаў супрацьстаяння нелегальнай міграцыі да і кантрабандзе. Да таго ж грамадзяне Польшы лічаць вартым будаваць дадатковыя бомбасховішчы. Мяжа Польшчы з Беларусю і Расіяй умацаваная недастаткова. Гэта вынікае з апытання польскай даследніцкай кампаніі «Ібрыс». Большасць рэспандэнтаў адказала станоўча пра неабходнасць узвесці вайсковыя абарончыя збудаванні. І меней за паўадсотка апытаных ставяцца адмоўна да такіх захадаў. Напярэдадні прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск пасля сустрэчы з вайскоўцамі і памежнікамі абвясціў, што на ўсходніх межах гэтай краіны ўзвядуць фартыфікацыйныя збудаванні. Тым часам працягваюцца спробы нелегальна пераадолець мяжу краіны Еўразіі звязу з беларускага боку. Гэтак у пятніцу група мігрантаў, блізу 140 чалавек, здзейсніла штурм каля Белавежы. Напярэдадні таго інцыдэнту 9 траўня ініцыятыва «Байпол» папярэдзіла, што лукашэнкаўскія спецслужбы рыхтуюць масавы прарыў мяжы да 800 мігрантаў. Улады Польшчы паставіліся да гэткай інфармацыі вельмі сур'ёзна. Яны збіраюцца мадэрнізаваць плот, які ўзвялі ў 22 годзе. На гэтыя мэты мяркуюць выдаткаваць прыкладна 350 мільёнаў еўраў, распавёў намеснік міністра абароны Цэзары Томчык. Паводле яго ўжо распрацавалі праект, які зробіць загароджу больш надзейнаю, то бок не дазволіць мігрантам пераадольваць яго з дапамогаю простых прыладаў, да прыкладу драбінаў. Летась польскія памежнікі зафіксавалі амаль 26 тысяч спробаў незаконнага пранікнення з боку Беларусі. Гэта на 10 тысячаў больш, як у 22 годзе. Польшча таксама адзначае, што дзеянні нелегалаў робяцца ўсё больш агрэсіўнымі. Праваслаўныя вернікі сёння адзначаюць радаўніцу. У Беларусі гэты дзень людзі наведваюць могілкі памерлых продкаў. А вось у Расіі, Польшы і Ўкраіне звычайны працоўны дзень. Назва памінальнага свята адрозніваецца ў розных рэгіёнах Беларусі. Радуніца, раданіца або радаўніца, але традыцыя ўшанавання памяці памерлых у вернікаў аднолькавая. Напярэдадні прынята прыходзіць прыбрацца на могілках, ды прыносіць пачастункі, фарбаваныя яйкі, цукеркі, таксама алкаголь. Царква не ўхваляе гэтага, таму што галоўнае для нябожчыка малітва. З нагоды радаўніцы да беларусаў звярнулася абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціханаўская. Не ўсе сёння маюць магчымасць пайсці на могілкі да родных ды блізкіх. Гэта вельмі балюча, бо рэжым намагаецца адняць у нас нават магчымасць трымацца за карані. Мы не можам прыбрацца на могілках, прынесці кветкі, дакрануцца да крыжоў. Але, нягледзячы на складанасці, сваё неба мы носім з сабою, а родных людзей трымаем у сэрцы. Здолеем і гэта. 29 гадоў таму адбыўся першы ў гісторыі нашай краіны рэферэндум, у выніку якога расійская мова набыла статус дзяржаўная, герб, пагоня і бел-чырвона-белы сцяг змянілі на падпраўленыя савецкія сімвалы. Як паўплываў рэферэндум на беларускую мову і ці можна казаць, што нашая мова перажывае рэнесанс пасля дзесяцігоддзяў прыгнёту? Адказы ў матэрыяле Александра Дзегцярова. 54%. Столькі нашых суайчыннікаў назвалі беларускую мову роднай у 2019 падчас апошняга перапісу насельніцтва. Разам з тым, паводле статыстыкі, за апошнія 3 гады колькасць беларускамоўных школаў зменшылася на 5%. У нас толькі 10% беларускамоўных класаў, што ні аднаго універсітэта няма беларускамоўнага, што немагчыма атрымаць ніякіх заканадаўства, ні абслугоўвання на беларускай мове. Гэта ўжо горшай сітуацыі быць, в прынцыпе, ўжо не можа. Пагаршацца сітуацыя з беларускай моваю пачала пасля рэферэндуму 1995 года. Адным з пытанняў тады было наданне расійскай мове статусу другой дзяржаўнай. Так, если нашелся человек, плохой, хороший, берет на себя ответственность
инициирует эти вопросы. Почему вы не хотите поддержать? Почему? Апроч таго, на галасаванне вынеслі пытанне пра змяненне дзяржаўнай сімволікі, эканамічную інтэграцыю з Расіяй і пра надзяленне прэзідэнта правам распускаць парламент. Уважаемые коллеги, мы в определенном тупике оказалось. И тогда есть на основе, так сказать, новых мотивов мы можем вернуться к первому, второму, четвертому вопросу. Выносіць на рэферэндум пытанні пра дзяржаўную мову і сімвалы забараняе шэраг дакументаў, як Канстытуцыя і дэкларацыя аб суверэнітэце. Тым не менш, Лукашенко гэта зрабіў. Формулёўка была такая, што рускай мове надаць статус роўны з беларускай, але на практыцы гэта абсалютна невырашальна стала. Руская мова пачала дамінаваць, бо не быў прапісаны механізм рэалізацыі таго, што як вось гэтыя две мовы могуць жыць паміж сабой. Фактычна пасля рэферэндуму пачалася татальная русіфікацыя. Лукашенко нават не хаваў грэблівага стаўлення да мовы тытульнай нацыі. Вывесили табло. Выконвай хуткасны режим. Пришлось вернуть название нормальное, которое оно у нас в крови. Але падтрымліваюць родную мову шмат, якія беларусы, дзякуючы шэрагу ініцыятываў. Яскравы прыклад – бясплатныя курсы «Мова на нова». Раней іх праводзілі ў розных гарадах па ўсёй Беларусі. Цяпер сустрэчы ладзяцца за мяжою. Мы адкрылі сучасную беларускую культуру, мастацтва і проста людзей, якія на побытавым узроўні размаўляюць па-беларуску, і такім чынам паказвалі гэта прыклад для іншых слухачоў і слухачак, што мова на нова гэта не сцэнічная мова, а гэта мова побыту, на якой варта размаўляць дома. Буська, буська тварам у пыску. Буська тварам у пыску. Дапамагаюць у папулярызацыі беларускай мовы сацыяльныя сеткі, якія асабліва карыстаюцца попытам сярод моладзі. Беларускамоўныя блогеры збіраюць дзясяткі мільёнаў праглядаў. Большасць маладых беларусаў, яны станоўча ставяцца, пішуць прыемныя каментары. І, у прынцыпе, мне здаецца, у моладзі найбольшая цяпер ёсць цікаўнасць да беларускай культуры, да беларускай мовы. Спрыялі прасоўванню і абароне мовы недзяржаўныя арганізацыі. Напрыклад, таварыства беларускай мовы імя Францішака Скарыны. Шмат гадоў арганізацыя ў дзень роднай мовы ладзіла агульнанацыянальныя дыктоўкі. Пасля ж ліквідацыі ТБМ традыцыю дыктовак працягваюць беларусы за мяжою. Неўміручае і нават нязменнае мілае маё азярко, якое я буду любіць да скону дзён. Александр Дзегцяроў, Белсат. Сёння народзіны вядомага беларускага філосафа, грамадскага дзеяча і нашага калегі Владзіміра Мацкевіча. Яму споўнілася 68 гадоў. Трэці дзень нараджэння запар Владзімір Мацкевіч сустракае за кратамі. У 94 годзе ў Менску Владзімір Мацкевіч зарганізаваў агенцтва гуманітарных тэхналогіяў, распрацаваў праграму інтэлектуальнага пераўтварэння Беларусі, быў вядоўцам праграмы «Размова» на Белсаце. Яго затрымалі ў жніўні 21-го, у чэрвені 22-го Менскі абласны суд прызначыў Владзіміру Мацкевічу 5 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму, нібыта за знявагу Лукашэнкі, парушэнне грамадскага парадку ды экстрэмізм. Сувязі з вязнем няма. З 13 лютага 23 года вядома, што за кратамі ён напісаў 2 кнігі. Перадвыбарчая кампанія ў каардынацыйную раду працягваецца. Кандыдаты ладзяць імпрэзу з удзелам патэнцыйных выбарнікаў, а таксама палітыкаў. Павел Латушка сустрэўся з аўтарытэтным польскім палітыкам Александэрам Кваснеўскім. На думку Латушкі, палітычны і грамадскі досвед былога прэзідэнта Польшчы можа стацца вельмі карысным для дапамогі палітычным вязням і прасоўванню дэмакратычных працэсаў у Беларусі. Ёсць нагода абмеркаваць з ім стратэгію для Беларусі, для зменаў у Беларусі, стратэгію, якім чынам мы можам змяніць сітуацыю ў краіне, стратэгію тым, якім чынам можам падысці да пытання вызвалення хаця бы часткі палітзняволеных. Александр Кваснеўскі меў калісьці досвед таксама сустрэчаў, размоваў з Александром Лукашенком, так што ён разумее гэтую асобу. Што мы можам цяпер зрабіць, дык гэта прадэманстраваць нашу міжнародную салідарнасць
салідарнасць з Беларусю і Украінаю. Мы можам дапамагчы тым, хто шукае павагі і бяспекі ў Польшы, а таксама дапамагчы грамадскім рухам і адважным людзям, такім як Павел Латушка, якія змагаюцца за тое, каб надаць сілаў тым, хто цяпер у вязніцах. Даць сілаў таксама тым асобам, якія часам баяцца, не хочуць рызыкаваць. Але ясна, што дэмакратыю здабываюць цяжка, асабліва ва ўмовах дыктатуры. Выборы ў каардынацыйную раду пройдуць з 25 да 27 траўня. З 12 выбарчых спісаў будуць абраныя 80 дэлегатаў. Напярэдадні выбараў 24 траўня ў пятніцу о 21 гадзіне Белсат зладзіць адмысловы выбарчы вечар у жывым эфіры. Прадстаўнікі ўсіх 12 выбарчых спісаў упершыню збяруцца на дэбаты ў адной студыі, прэзентуюць свае праграмы і адкажуць на пытанні гледачоў і вядоўцаў. А цяпер да замежных тэмаў. Расія зноў атакавала Харкаў. Пад ударамі жылая забудова ў цэнтры горада. Ёсць траплянні ў шматкватэрны дом і гаражы. Паводле мясцовых уладаў пацярпелі як мінімум 18 чалавек. Разам з тым Харкаўшчына адзін з напружаных участкаў фронту, дзе трываюць жорсткія баі. Якую мэту пераследуе Крэмль, пачаўшы наступ у гэтым кірунку, Ірына Юр'ева. Вось так пад няспыннымі абстрэламі жыхары Ваўчанску ў Харкаўскай вобласці вымушана пакідаюць свае дамы. Расійскія войскі, якія ўжо некалькі дзён прасоўваюцца на харкаўскім кірунку, атакуюць. На дзень 13 траўня ў Ваўчанску заставаліся каля 200 мясцовых жыхароў. Старшыня мясцовай адміністрацыі Олег Сынегубаў запэўнівае, эвакуацыя працягнецца. Працягваем камунікацыю, што трэба выязджаць, бо горад Ваўчанск вораг пачаў фактычна знішчаць. Б'е і артылерыяй, і фактычна танкамі. І там не тое, што небяспечна, а немагчыма. Акрамя Ваўчанску, акупанты наступаюць у кірунку лыпцяў. За апошнія сотні, паводле сервісу Deep State Map, ім удалося заняць чарговае сяло – Лук'янцы. У генеральным штабе ЗСУ патлумачылі, што украінскія ВРы вымушана змянілі пазіцыі ў гэтым раёне. З 10 траўня расійскія войскі здолелі захапіць каля дзясятка паселішчаў на Харкаўшчыне паблізу расійска-украінскай мяжы. Что я хотел бы отметить, это количество личного состава оккупационных войск. За разными оценками от 35 до 50 тысяч. Подобного количества недостаточно для проведения широкомасштабного наступления и, более того, оперативного окружения и захвата Харькова. Дык якія ж мэты пераследуе Расія? У Інстытуце вывучэння вайны дапускаюць, што акупанты намагаюцца стварыць гэтак званую буферную зону. У брытанскай выведцы ж заявілі, што такім чынам Крэмль спрабуе адцягнуць увагу ЗСУ ад іншых участкаў фронту. Харьков не последняя зона эскалации. По всей видимости, будет и Сумская область. Цель данных операций – это отвлечь внимание Генштаба Вооруженных сил Украины от основного направления удара – Донецкая область. Пра наступ расейцаў у Сумскай вобласці казаў і начальнік галоўнага ўправлення выведкі Кірыла Буданаў у інтэрв'ю выданню «Нью-Йорк Таймс». Тады ж, паводле расейскамоўных медыяў, ён нібыта назваў сітуацыю на Харкаўшчыне ўсё больш крытычнаю. Аднак пазней у эфіры украінскага тэлебачання кіраўнік ГУР выказаў больш аптымістычны прагноз. На ўчорашні вечар, на мой погляд, намецілася імклівая тэндэнцыя да стабілізацыі сітуацыі. Гэта значыць, праціўнік ужо заблакаваны на тых рубяжах, на якія ён здолеў выйсці. Новы фронт Расія адкрыла на фоне затрыманняў паставак заходняй зброі ў краіне. Данія паабяцала перадаць Кіеву F-16, аднак не цягам аднаго месяца, як паведамілі журналісты першапачаткова, а цягам некалькіх месяцаў. Пра вайсковае падтрыманне казаў і дзяржаўны сакратар ЗША Энтані Блінкен падчас свайго неанансаванага візіту ва ўкраінскую сталіцу. Мы ведаем, што цяпер цяжкі час, але мы таксама ведаем, што дапамога ўжо ў дарозе і найбліжэйшым часам прыбудзе. Частка яе ўжо прыбыла. Паступаць яе будзе больш, і гэта будзе мець рэальнае значэнне для барацьбы з расійскай агрэсіяй, якая працягваецца на полі бою. І мы разам з шмат якімі іншымі партнёрамі Ўкраіны поўнай рашучасці забяспечыць вам поспех на полі бою. Для абароны Харкавай вобласці Украіна мае вострую патрэбу ў дзвюх сістэмах «Пэтрыят», заявіў прэзідэнт Уладзімір Зяленскі. Ірына Юр'ева, Белсат.
Грузінскі парламент прыняў скандальны законапраект аб празрыстасці замежнага ўплыву у трэцім апошнім чытанні. На рашэнне парламентароў не паўплывалі ні шматтысячныя пратэсты ў Тбілісі, ні беспрэцэдэнтная крытыка на адрас уладаў з боку заходніх партнёраў. Пра падзеі ў Грузіі, ды не толькі, наш наступны матэрыял. Столица Грузии, охопленная протестами ў звязку з разглядам і канчатковым прыняццем у парламенце законопроекту аб гэтак званых замежных агентах. Адметна, што сёння да акцыяў пратэсту далучыліся школьнікі. Праз гэта ў шмат якіх навучальных установах адмянілі заняткі. Улады прынялі надзвычайныя захады бяспекі. Будынак парламенту ахоўвае вялікая колькасць паліцыянтаў і спецназаўцаў. Але неспакойна было і ўнутры. Спрэчкі паміж дэпутатамі падчас разгляду законопроекту перараслі ў бойку паміж кіроўнаю партыяй «Грузінская мара» і апазіцыі. Пратэсты супраць прыняцця закону распачаліся амаль месяц таму. Раскрытыкавалі яго і прадстаўнікі Еўразвязу і ЗША. У выніку атакі беспілотнікаў у Волгаградскай вобласці з рэек сышоў грузавы цягнік, які перавозіў нафтапрадукты. Паводле папярэдніх звестак загарэліся 2 вагоны. Адна цыстэрна з палівам выбухнула, пасля чаго разлілося паліва і загарэлася трава. Агулам з рэек сышлі 9 вагонаў цягніка. Пажар лакалізаваны, пацярпелых няма. Еўразвяз пашырыў санкцыйныя захады супраць Ірану за падтрыманне Расіі ў вайне супраць Украіны, а таксама вайсковую дапамогу недзяржаўным узброеным групоўкам на Блізкім Усходзе і ў рэгіёне Чырвонага мора. Цяпер асобам, уцягнутым у пастаўкі і продаж іранскіх ракетаў, забароняць уезд у Еўразвяз, а актывы замарозяць. Раней такія санкцыі ўвялі за пастаўкі іранскіх БПЛА. Ізраіль працягвае вайсковую аперацыю ў сектары Газа. Раніцаю паблізу паўднёвай мяжы з палестынскім анклавам прагрымелі выбухі, а на поўначы і поўдні ідуць самыя інтэнсіўныя за апошнія некалькі тыдняў баі. Цагаль паведамляе, што за мінулыя сотні яны паразілі больш як 120 цэляў. Ізраільскія войскі прасунуліся ў глыб паўночнай ускраіны Газы, каб захапіць Джабалію, лагер палестынскіх уцекачоў, дзе, як сцвярджае Ізраіль, некалькі месяцаў таму быў зліквідаваны Хамас. Паводле жыхароў паўднёвай часткі Газы, ізраільскія танкі ўвайшлі ва ўсходнюю частку Рафаху. Прынамсі 14 чалавек загінулі і 74 атрымалі раненні ў выніку падзення рэкламнага шчыта ў Мумбаі. Здарэнне ў фінансавай сталіцы Індыі адбылося праз залевы, якія суправаджаліся моцным ветрам. 30-метровая канструкцыя рухнула на некалькі дамоў і бензастанцыю, ды прыціснула людзей і аўтамабілі. Праз непагадзь прыпынілі працу аэрапорт і чыгунка. Кампанія OpenAI абвясціла выпуск новай мадэлі чату GPT-4o. Яна здольная працаваць з маўленнем, тэкстам і відэа. Цяпер карыстальнікі могуць размаўляць з чатам і атрымліваць адказы без затрымак, а таксама перарываць штучны інтэлект падчас размовы. Мадэль улоўлівае эмоцыі ў той момант, калі я цяжка дыхаю. Яна можа сказаць вам: «Паслухайце, можа вам варта крыху супакоіцца? Вы занадта ўзрушаны». Такім чынам мадэль здольная ўспрымаць нават вашыя эмоцыі. Таксама GPT-4o можа рашаць матэматычныя раўнанні, аналізаваць звесткі на графіку і перакладаць мовы ў рэжыме рэальнага часу. Новая мадэль валодае 50 мовамі. Андрэй Сульжыц, Белсат. На гэтым у аб'ектыве ставім кропку.